Васіль Палейка блогінгам займаецца на працягу года і цалкам паспяхова. Яго блог пра актыўны лад жыцця і матывацыю налічвае боль за 10 000 падпісчыкаў. І яму ўжо ёсць чым падзяліцца з тымі, хто толькі пачынае свой шлях. А вось для Артёма Атрошчынкі форум стаў адпраўным пунктам. Пакуль у яго няма свайго канала, але ёсць ідэя і вялізнае жаданне развівацца ў сферы блогінгу. Абласны форум про блог праходзіць у Гомелі ўпершыню. Яго асноўная аўдыторыя – моладзь. А пляцоўкай стаў Гомельскі дзяржаўны універсітэт імя Францыска Скарыны. Галоўная мэта – садзейнічанне прафесійнаму станаўленню і раскрыццю талентаў моладзі ў сферах інфармацыйных тэхналогій і медыа. Сучасная аўдыторыя жыве ў сацыяльных сетках, і блогеры для яе галоўныя стваральнікі думкі. Таму так важна, каб тыя, хто фарміруе інфармацыйную прастору, разумелі адказнасць за контент. А такія форумы дапамагаюць рабіць інфармацыйнае поле якасным, прафесійным і адказным. Дар'я Дружа, Валерый Гапанько, тэлерадыёкампанія «Гомель».